Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім таксама добрый вечер, вітаю тебя. Прывітанне, Ваня, у гэты святочны Так, вечар. сапраўды. Так, сапраўды святочны, но ўжо, я думаю, што ўсе здагадаліся, што за свята, таму што выступала так суполка моладзі. Ну і тым больш у ўсіх нават сёння ёсць уже календар, можна і паглядзець і ведаць, так што за свята сёння. І нават я ўпэўнены, што людзі ведаюць, хто зараз ужо ў нашай студыі знаходзіцца, але другога госця, я думаю, не ведаюць. І ну што, будзе цікавая і нават цудоўная такая размова, таму будзем пачынаць «Вячэрні Віцебск», святочны «Вячэрні Віцебск». Святочны Віцебск, таму што ўсе каталікі свету сёння будуць святкаваць Божае нараджэнне. Ну што ж, пачынаем. Дарагія сябры, сёння ў нашай студыі ўсім вядомы біскуп віцебскі Олег Буткевіч і вікарый парафіі Святой Барбары Віталь Сапега. Добрый вечар. Вечер, хвала Христу. Хвала навекі. Мы сустракаліся напярэдадні нашай сёння вечарняй сустрэчы і абмяркоўвалі, пра што ж будзем сёння размаўляць. І вырашылі, што будзем размаўляць мы пра цуды. Таму што самае галоўнае цуда гэта якое? І тут адразу падхопіць, напэўна, ўжо ксёндз біскуп і распавядзе. Галоўным цудам у гэтым свеце з'яўляецца жыццё чалавека. Увогуле, увесь гэты свет створаны Богам, ён сам па сабе ўжо уяўляе адзін вялікі цуд. Ну і чаму да гэтага слова мы звяртаемся вось напярэдадні ў часе святаў Божага нараджэння, бо часам, можа, чакаем чагосьці яшчэ крыху большага. Ну, але таму варта прыгадаць вось у гэтым часе, калі сапраўды ёсць гэты цуд надзвычайны, які перажываем, гэта цуд з'яўлення у гэтым свеце Бога, які прымае людскую натуру, становіцца чалавекам. Так як нам пра гэта кажа Святое Пісанне, распачынаючы ад старажытных прароцтваў і пра тое, што адбылося ў Бэтлееме 2000 год таму назад, калі гэтае слово, як кажа Святое Пісанне, сталася целам, прыняло людскую натуру. Вось гэта той цуд, на якім грунтуецца хрысціянства, на якім будуецца наша вера. Ну, а мы сёння, канешне ж, калі кажам пра цуд, чакаем вось такой пэўнай надзвычайнай інтэрвенцыі Бога ў нашым жыцці. Ну і калі мы кажам пра цуды і тое, што ўвогуле чалавек сам, гэта самы галоўны цуд Бога, і мы казалі пра тое, што мы ёсць рэалізацыя думкі Бога. Вось Бог падумаў, а мы раз і з'явіліся. Так, ну, зноў жа ж, цяжка знайсці нейкія паняцці, якімі можам дакладна акрэсліць сам працэс узнікнення, стварэння, да, вось гэтае слово, якое мы ўжываем, да, каб растлумачыць. Вядома, навука на гэта ўжо глядзіць, скажам, такімі больш канкрэтнымі тэрмінамі, паняццямі, да, шукае тую праўду аб тым, якім чынам, да, гэта ўсё ўзнікала. Вось тэалогія мае крыху іншы шлях, да, і мы тут перадусім разважаем больш глобальна, прымаючы вось гэты прынцып таго, што ўсё, што існуючае, павінна мець сваю прычыну, і гледзячы на наступна, на тое, што створана на сам чалавек, на самога сябе, на гэты свет навакольны, нельга не сцвердзіць, што прычынай гэтаму ўсяму павінен быў быць нейкі розум, ідэя, думка. І так як пра гэта зрэшты кажа Святое Пісанне, на пачатку было слово, якое сталася, праз якое ўсё сталася ў гэтым свеце. Ну і таму у чым ідэя, правда, якая з гэтага вынікае, што ўсё, што ёсць у гэтым свеце, яно мае сваю накіраванасць, сваю ідэю. Чалавек, калі гэтага прытрымліваецца, то крыху інакш ужо выглядае ягонае жыццё. Таму, вяртаючыся да гэтага цуду, якім ёсць і прысутнасць Бога ў нашым жыцці, сапраўды гэта, так як паказвае гісторыя такіх момантаў надзвычайнай нават такой інтэрвенцыі Божай, іх ёсць вельмі шмат. Але для чалавека ў першую чаргу важна прызнаць самую праўду. Праўду пра тое, што
Бог ёсць творцам гэтага свету. Так? Тады ўсе астатнія рэчы, яны як бы становяцца на сваё месца. Тады, калі мы прымаем гэтае жыццё, сапраўды, як Божы цуд, калі мы дзякуем ужо за тое, што за тыя цуды, які ўжо ёсць, да, якімі карыстаемся, сярод якіх жывем у гэтым свеце, то, напэўна, не ўзнікае такога жадання чакаць нейкага цуду надзвычайнага, вышэйшага. Ну, перадусім, чаго яго часта шукаем? Ну, каб упэўніцца ў тым, што ўсё гэта ёсць праўдай. Да, і часам гэта мы выкарыстоўваем як той аргумент альбо контраргумент для сваёй веры альбо бязверы. Але гэта часам такі памылковы падыход, бо, ну, на жаль, такая ёсць праўда. Цуд, які стаўся і надзвычайны цуд, да, які Бог нам мог паказаць, ну, ён часта не пераканае чалавека да веры, калі мы не будзем адкрытыя на гэтую праўду сэрцам. А адкажыце мне, калі ласка, вось чалавек гэта такая ж істота, як і ўсё жывое, ці гэта лепшая з істот? Ну, паводле святога пісання, гэта істота, ну, вяршыня тварэння, да, як кажа нам Біблія, і таму кожнае стварэнне ёсць дасканалае паводле сваёй мэты, для якой было прызначанае. А вось як вось не згубіцца ў тым, што ты лепшая, што ты найвышэйшая, што нават усё іншае неяк ніжэй за цябе, за тваіх, не ведаю, думак, жаданняў? Выключнасць чалавека як стварэння — гэта у падабенстве да Бога. Да? Чалавек з'яўляецца асобай. Вось тое, што нас адрознівае, прынцыпова адрознівае ад усяго іншага стварэння. Ну, а тое, што чалавек — гэта істота вышэйшая, гэта толькі повод да ўдзячнасці. Повод да ўдзячнасці Богу і повод да таго, каб, ну, ўсё іншае стварэнне ўсё ж такі, так як кажа нам і ускладае гэты абавязак на чалавека, дасканаліць гэтае стварэнне, да? Чыніць яго падданым сабе, але каб яго не нішчыць. Можна я, дазвольце, дадам? Конечно. Мы менавіта варта нам паглядзець на першую главу Бібліі, старого запавету, кнігі быцця. Менавіта калі Гасподзь Бог стварае чалавека, першага чалавека, то он ему даецца адпаведнае заданне. Менавіта першае заданне, калі зразумеў Гасподзь Бог, што менавіта самотны, он падыходзіць, скажем так, падходзіць да яго жывёлы, он дае назву жывёлам. То есть менавіта заданне чалавека, мы бачым, што называць все па сваім імені, то есть каб все было згодна з праўдаю, скажем. Менавіта чалавек, он пакліканы на таго, каб назваць все па імені, каб гэта было сутнасцю рэчы, он павінен пазнаваць сутнасць кожнай рэчы. Таго он пакліканы. Менавіта другое мы бачым заданне, гэта што калі Гасподзь яго змяшчае ў садзе эдэмскім, то менавіта каб чалавек даглядаў гэты сад, скажем так. Менавіта каб даглядаў гэты сад, каб клапаціўся аб усім стварэнні. Менавіта яго вяршыня ў тым, каб менавіта называць все па імені, менавіта было згодна з праўдай, і таксама каб все было дагледжана. Але і адказнасць у гэтым таксама. У гэтым, напэўна, у гэтым ёсць адказнасць. Мы бачым, што калі чалавек збліжаецца да Бога, бліжэй да Бога, калі ён адухоўлены, то вакол яго все прыгажэе. І наадварот, калі чалавек адбягае ад Бога, ну, скажем так, пачынае марнець. Менавіта чытаем ужо зноў у Біблію святого Павла, што кожнае стварэнне ўздыхае, менавіта чакаючы збаўлення, то есть кожнае стварэнне прывязана да чалавека. Вяртанне да Бога. Вяртанне да Бога. Чалавек вяртаецца да Бога, і як бы чалавек вяртаецца да Бога, і все стварэнне вяртаецца да Бога. Все адбываецца ў згоднасці сваёй. Ну, вось мы ўжо казалі пра падабенства, што Бог стварае з нічога, так, але чалавек вось па падабенству да Бога ў тым, што таксама мы ствараем матэрыяльнае і таксама з думкі. Ну, зразумела, і так як заўсёды кажам, перш чым нешта зрабіць, чалавек павінен падумаць. І тут як вы... І першым нешта сказаць. Мы тым больш сцвярджаем вось тую праўду, біблійную праўду, што на пачатку ўсё ж такі і па сённяшні дзень стаіць слова, ідэя, думка. Вось. Ну і гэтая рэалізацыя гэтай думкі, ну, вось тое, што мы называем творчасцю. Да, вось это зноў жа унікальнае адрозненне чалавека ад іншага стварэння жывёльнага свету, няхай сабе нават высока зарганізаванага. Чалавек, ось сапраўды, можа стварыць з нічога, у якім сэнсе,
да, калі не было ніякай на пачатку думкі, мы творым гэтую думку. Правильно? Прыходзіць вось праз наш вопыт, натхнення, да, праз талент. Да, вось это тое, што мы, скажем так, маем у сабе як крыніцу духоўнае жыццё. То есть оно праяўляецца пазней у вельмі шматлікі спосаб. Да? Ось мы тую ж самую думку можам праявіць і, скажем так, яе ўжо пазней у матэрыяльным свеце вельмі разнастайным чынам. Я можа таксама кранусь крыху, скажем, досведу продкаў увогуле людзей зямлі, менавіта як мы кажам, напрыклад, пра Кітай, старажытны Кітай, імператарскі Кітай, то менавіта это слово, якое паявілася паднебесны, скажем, паднебесная краіна, менавіта это паднебесная, што она павінна адлюстроўваць небесную, скажем так. Чалавек пакліканы да таго, каб менавіта пазнаваць, бачыць эту прыгажосць небесную, адлюстроўваць на зямлі гэтую менавіта небесную прыгажосць, і эта краіна становілася паднебесным, пад небам было. Менавіта таксама яшчэ філосаф Платон напісаў такое нават сваё такое апавяданне, менавіта, што ідэі, менавіта чалавек, все ідэі Божие, они как бы тенями являются на земле, весь этот человек в этих идеях, он повинен присутствовать, скажем так, он повинен зноў жа уцелавляць гэтыя ідэі Божие на земле. Ну і можа яшчэ дадаць, можа зноў вернемся мы до Бібліі, што чалавек з'яўляецца менавіта на памежы паміж матэрыяльным светам і духоўным. Мы памятаем, што ёсць духоўны свет, цалкам духоўны і нематэрыяльны, і чалавек з'яўляецца на памежы менавіта. І, конечно, калі ён з'яўляецца на памежы, то мы кажам, што прерагатыва ёсць духоўнага свету, яго душы, то есть цела павінна служыць душы духоўнаму, скажем. Не адварот, калі чалавек, душа служыць целу, то это разбурае. І чалавека разбурае, і забірае землю. Так, менавіта. І таму, калі дух звяртаецца чалавека да Бога і падпарадкоўваецца цела чалавечай душы менавіта Божаму духу, то адбываецца пэўны парадак. А там, дзе ёсць парадак, там ёсць гармонія, дзе ёсць гармонія, там ёсць прыгажосць. Вось. Мы яшчэ неяк краналі тэму веры ўвогуле. З якога боку? Што, хтосьці адразу амаль з нараджэння, з сям'і верыць у Бога, і гэта ідзе як сямейная традыцыя, наведванне касцёла, царквы, каму там што, па якіх канфесіях. Вось, але не кожны так лёгка прыходзіць да веры. І вось тады, што патрэбна для веры? З пункту гледжання тэалогіі вера з'яўляецца таксама, як усё наше жыццё, Божым дарам. Для веры патрэбная ласка. Інакш кажучы, тую ж самую праўду, якую чалавек можа прымаць, разумець, дзесьці прачытаць, паверыць гэта азначае, вобразна кажучы, прыняць сэрцам. І вось таму, каб гэта і адбылося, мы патрабуем дапамогі. Пачатак або зерні гэтай веры, ён даецца чалавеку з хвілінай хросту. Кажам пра гэта у хрысціянстве. І, канешне ж, калі кажам пра зерне, то што і Христос у сваіх прыповесцях пра гэта казаў, зерня павінна трапіць у добрую глебу. І таму тое, што мы называем выхаваннем, добрай адпаведнай атмасферы ў сям'і, гэта тая добрая глеба, у якой вера яна прарастае. Калі гэтых умоваў няма, раней ці пазней Бог ведучы чалавека сваімі шляхамі. Ён створыць такія умовы, жыццё дапаможа чалавеку, каб гэтая вера, яна дзесьці прарасла. І, на жаль, так практыка паказвае, што такімі умовамі, якія дапамагаюць прарастаць нашай веры, ёсць часта умовы складаныя. Крытычная часам хвароба, нейкае выпрабаванне жыццёвае, трагедыя, якую трапляе чалавек. І часам, вядома, Бог гэтага не плануе для нас. Увогуле Бог не прадугледжваў нейкіх пакутаў, цярпення і зла для чалавека, але гэта наступства нашай ужо непаслухмянасці, і таму Бог часам гэта выкарыстоўвае, дапускаючы такія моманты, нават для таго, каб гэтая вера, яна ў чалавеку прарасла. Чаму важна? Бо вера, яна нам патрэбна не проста як, скажам, чарговае хобі тут у жыцці, каб было чым заняцца, але перадусім вера, яна раскрывае нам шлях да Бога, а гэта ў сваю чаргу патрэбна нам, каб мы споўнілі нашае прадвызначэнне да вечнага жыцця. Вось тут ужо Бог да нас падыходзіць вельмі паважна і прымае нас як партнёраў, то бишь у нейкім значэнні роўных сабе, і нічога не хоча зрабіць нават для нас без нашай згоды.
Вера – это в пэўным сэнсе такая згода на тое, што Бог нам прапануе, а перадусім вось гэты удзел у яго супольнасці у вечным жыцці. Ну, глядзіце, але ж бывае такое, што ну, ёсць такая катэгорыя людзей, якія кажуць, так, ну, давайте вось цуд мне зрабіце, і тады я паверу. Ну, не ведаю, там, напрыклад, вось зараз пайду там у розыгрыш паўдзельнічаю, выйграю кватэру, о, все, тады, вядома, все, я паверу, што Бог ёсць. Вось дайце мне цуд, і тады я буду верыць. А без цуда, вось на слова я вам просто, ну што, я ж яго не бачыў, там, да, вось я не веру. Што як рабіць? Латарэйны квіточак купіць, ці што? Называешься так, что заўсёды мы можем заўважыць такія гістарычныя факты, што для некаторых людзей они кожны цуд могуць апраўдаць по-свойму, скажем так, бо для кагосьці гэта цуд, для кагосьці не цуд. То чалавек вельмі часта выкарыстоўвае свае інтэлектуальныя здольнасці, каб не ўбачыць гэты цуд, скажем, а каб апраўдаць, што цуд на самой справе не было. Так, іншымі сродкамі, скажем так, ці праявамі, скажем так. Мне здаецца, вось менавіта, як сказаў таксама ксёндз біскуп, менавіта вельмі часта так бывае, што праз тое, што мы губляем, мы пачынаем дацэньваць і разумець, што мы маем. І менавіта адзін з такіх 139-й псалом, менавіта он кажа, што як цудоўна ты мне, Господі, стварыў. Пазріце, як цудоўна створаны чалавек, он мае вочы, мае рукі, он можа думаць, он можа разважаць, он можа тварыць. То есть, які складаны і прыгожы наш чалавечы механізм, наш цілчае цела, а як створаны прыгожы наш свет, і менавіта Першы Ватыканскі сабор, он кажа, што такі ёсць дагмат, менавіта каталіцкі, што чалавек нават не ў ласцы веры, не будучы ў ласцы веры, он можа сваім толькі разумовым спосабам зразумець, што існуе Бог па імаго Дэй, это лацінскае слова, што менавіта па слідах Божых на зямлі. Што мы маем месяц, мы маем сонца, маем парадак, маем гармонію, а навукоўцы это тым больш, калі мы бачым это, пачынаем все больш глыбей даследаваць, бачым, што некую заканамернасць, скажем так. Мы бачым некія правілы, метакіраванасць, то есть усё ёсць некая такая гармонія, і мы калі гэта пачынаем бачыць, то чалавек прыходзіць да высновы, што павінна быць некая прычына ўсё гэта, павінна быць некі той, хто гэта стварыў, то есть як гадзіннік павінна быць майстар гэта гадзінніка, скажем так. То есть менавіта. Але вера, гэта на самой справе сказаў ксёндз біскуп, гэта ласка, і вельмі часта гэту ласку нам вымаліваюць такія, як кажу, як Яна Хрысціцелі, хто перад намі, хто вымаліў эту ласку. Вера гэта жывы контакт з Богом. Это уже живый контакт с Богом. Это бачение Бога, дзеянне Бога ў сваім жыцці. І менавіта самае то, што не наіцна лепш, самае глыбокае, калі чалавек уходзіць у жывы контакт менавіта з Богом, з асобай. Мы кажам, з трыма асобамі, адзін Бог, трох асобах, Отец, Сын, Дух Святы, але менавіта гэта, адпаведна, узрастае наша вера, калі мы уваходзім в контакт з Богом, этап пазнання Бога, пазнання Бога менавіта і выканання яго волі на зямлі. Ну і адказваючы на гэтае пытанне, да, менавіта чаму часам не дзейнічае, да, вось гэты прынцып пакажыце цуд і я паверу, бо для веры патрэбна добрая воля, жаданне, да, прызнаць гэтую праўду, прыняць гэтую праўду, бо калі не, ну, суд не дапаможа. Ну і Бог ж таксама, вось, так, давай. Да, вось это яшчэ адзін аргумент. Бог ніколі не стаіць на услугах чалавека. Гэта важны момант. І звярніце увагу, Христос пасля уваскрасення, ён не паказаўся ані фарысеям, ані тым жаўнерам, якія яго крыжавалі, і ён прыйшоў да тых, хто яго прымаў. Да тых найбліжэйшых, да апосталаў, да вучняў. Ось, і, дарэчы, кажуць, тое пісанне было вялікая колькасць людзей, якія бачылі яго уваскросла. Ось, і таму Бог ніколі не насілуе вольнай волі чалавека. Адсюль адказ на пытанне, чаму, калі ёсць Бог, да, ён добры, міласэрны, а столькі зла творыцца ў гэтым свеце. Куды глядзіць Бог? А і вось праблема ў тым, што гэта крыніца і гэтай зла ёсць злая воля чалавека. Але Бог не можа яе, скажем так, як таго кроліка, узяўшы за вушы, адцягнуць на іншае месца. Ну, он можа, скажем, Господь Бог, але шануе вольную волю чалавека. Ну і калі ўжо далей пайсці, да, ці якая роля ў гэтым Богу і як ён рэагуе на гэтыя моманты, ну, на гэта ўжо адказвае іншае свята менавіта Пасхі, да, бо Бог, ён уваходзіць у гэтае цярпенне чалавека, ён сам у пэўным сэнсе становіцца гэтай ахвярай, ён цярпіць разам з чалавекам і ў чалавеку. Таму не можам папракнуць Бога, што вось ён дапусціў гэта цярпенне на чалавека, ну і сам дзесьці сядзіць збоку. Не, ён
уваходзіць ён ёсць у гэтым цярпенні. І праз сваю пакуту, праз свой крыж гэтаму цярпенню надае сэнс. Ну, до речі, коли ми кажемо про народження менавіта, то не здарма в візантійських іконах менавіта, коли народженого Христа показується, якби він був лежав у колыбели, можно сказать, какая есть выгляд трумны, скажем. Это подсказывает, что Сын Божий же нарожается тому, как им сказать, как за нас отдать життя, Как принять, да, увести это терпение человека. Ну и так просто терпение дитя, якое нарожается не у Римі, не нарожается у королевских палаців, яке нарожается, звичайно, можна сказати, по нашому хліву, скажем так, менавіта. Пакуты розпочалися вже з перших народження. Коли батькам життя, треба їм їсти з Назарету до Віфлеєм, Бетлеєма, скажем так, менавіта, їм треба тяжарна, менавіта, Матці Божої, Марії треба. Ми бачимо, що це вже від початку, від почаття, скажем, зачаття, коли хотіли, Ірод хотів забити менавіта дитя, вже починаються покути. Льос, в некім сенсі наш льос чоловічий, скажем так, тобто повторення, в некім сенсі нашого льосу чоловічим, тому Бог, написано в Біблії, знову в Старому Заповіті, Еммануель, народиться Еммануель, Бог з нами, менавіта, Бог з нами. Бог і в нам добрым, десь і в далеко, кепськім, але Бог з нами, Он усюди, Бог. А ось зараз такі адваротны бок пытання, як прыйсці ў веру праз суд, так? Ёсць людзі, якія вераць, безумоўна, не чакаюць ніякіх цудаў, але неяк жыццё не ладзіцца. Вось не адбываецца, ўсё не адбываецца, не адбываецца, не адбываецца. І хочацца вось гэтага цуда, вось гэта апошняе, на што ёсць надзея, а ўсё ніяк. Вось як не расчаравацца і, ну, я не ведаю, не сысці з гэтага пуці, не адмовіцца. В этом писании есть такие словы, хто вытрывае до конца, той будзе збаўлены. Часам сапраўды, бо, па-першае, трэба заўсёды памятаць, што Бог на нас не забыўся, што Ён заўсёды чуе нашыя малітвы. Святое Пісанне кажа, слова не знайшлося ў чалавека яшчэ на языку, Бог ужо ведае яго цалкам. Тому Бог ведае нашыя праблемы. І калі дапускае такую хвіліну чакання, да, то толькі для таго, каб гэтую веру ўмацаваць. У гэтым трэба проста вытрываць. Прасіць. Прасіце, атрымайце, шукайце, знойдзеце, стукайце, будзе вам адчынена. Нема той сітуацыі, калі чалавек з даверам просіць Бога, чакае ад яго падтрымкі, дапамогі, каб ён гэтага не атрымаў. Такіх момантаў не бывае. Може, я таксама дадам. Менавіта, гэта ввогуле такое пытанне, якое вы задалі, оно такое шматвектарнае. Тут адным словом не адкажаш, скажем так, адкуль бярэцца цярпенне, зло ў жыцці кожнай сям'і, кожнага чалавека. Але больш-менш менавіта ў тым кірунку трэба пайсці, што гэта Господь Бог, калі Господь дзейнічае ў нашым жыцці, у него мэта кіраванасць Господа Бога, такая мэта, гэта каб нам, каб мы вайшлі ў валадарства Божае, ў звышпрыроднае жыццё. І менавіта нават часам все наши абмежаванні, нават пакуты, скажем так, і той, што чалавек не атрымоўваецца, его пляны нават часам руйнуюцца. Таму кажуць, менавіта у нас так жартуюць, калі хочаш, каб твои пляны памяняліся, скажы Господу Богу. Распавядзі пра свае пляны. То есть Господь Бог вядзе свае дарога, але гэта дарога менавіта, калі гэта его дарога, толькі таму, каб нас ачысціць, наш духовна ачысціць, удасканаліць, і каб в конце концов, просто дзякуй Богу, мы вайшлі ў валадарства вечнае, я пакрэслю вечнае, не часовае. То есть параўнанне наше жыццё тут на зямле, оно вельмі кароткае, скажем, параўнальна з вечнасцю. То у гэтым ёй ёсць метанакіраванасць, і вельмі часта гэта бывае балюча ў нашым жыцці, бо Бог толькі ўсё Господь робіць, каб менавіта мы абапіралі сваё жыццё на Нім. Не на іншых, нават людзях, скажем так, на наших планах, падзеях, нават не на багаці, на ім толькі, скажем так. Вот, менавіта ў гэтым кірунку ідзе. Але менавіта я бы сказаць, хацеў бы параіць такую, скажем, такую менавіта раду святого Павла, бо мы жывём такія часы, што сапраўды рада з'яўляецца сёння такім моцным дэфіцытам, скажем так, і радасных людзей сёння цяжка сустрэць. Он менавіта кажа, што святы Павел кажа, што за ўсё дзякуйце. Он кажа, за все дзякуйце Богу. І за благое, і за добрае. Ведаеце, калі мы пачынаем дзякуваць Богу, то у нас сэрца сыходзіць супакой і Божая ласка і радасць таксама. Бо мы, можа, не разумеем зараз, што адбываецца ў нашым жыцці, але, напэўна, мне здаецца, праз некаторы час мы зразумеем, як Бог нас вёў, скажем так. І менавіта мы бачым, што ў жыцці святых вельмі часта іх канец гэта ёсць слова іх падзякі. Дзякуй, Пане Боже, за то, што было цяжка, незразумелае для меня, ввогуле то, што я не мог перакрачала мои магчымасці, але я не іх дзякуюць, в конце концов. Ну і тут хацелася б таксама дадаць, што гэта цалкам не азначае, што калі ўзнікае нейкая праблема, хвароба, скажем, нейкі канфлікт, што трэба сесці, да, склаўшы рукі, чакаць, ну, Пане Боже, ты мяне зараз уратуй.
збаўленне чалавека увогуле, да, калі казаць глобальна, гэта справа супрацоўніцтва Божай ласкі з чалавекам. І таму належыць зрабіць усё магчымае, што залежыць ад чалавека, каб гэтае пытанне вырашыць. Да. І Божая інтэрвенцыя пераважна, не заўсёды, конечно, это з Божай волі. Можа альбо нейкую ласку даць у гэты ж момант, да, нават калі мы нават не паспеем зарыентавацца, што адбылося, да, можа чакаць нейкі час, як мы ўжо казалі. Вось, але калі мы вось з такім даверам, да, чакаем да Бога, калі мы зрабілі ўсё, што можам, то менавіта гэты момант ёсць часта момантам, з якога пачынае дзейнічаць Бог. Калі мне ўжо усе мае сродкі, да, усе мае магчымасці па-людскі беручы скончыліся, гэта момант, з якога распачынае дзейнічаць Божая ласка. І вось тут вера якраз ёсць нашым паратункам. Калі мы ведаем вось такі прынцып, вера заўсёды нам дапаможа перажыць гэтыя выпрабаванні. Ну і іншая рэч, што гэтыя выпрабаванні, яны сапраўды дапамагаюць чалавеку зрабіць такую рэвізію свайго жыцця. Зрабіць пераацэнку, паглядзець інакш на свае жыццёвыя прыярытэты, на свае жыццёвыя каштоўнасці. І гэта, напэўна, тая мэта, якую Бог часам дапускае да такія сітуацыі, каб мы гэтую мэту такім чынам дасягнулі. Праз вось гэтыя выпрабаванні, што мы казалі. Так. І вельмі часта людзі, якія ці то трапляюць у вязніцу, да, ці перажываюць нейкую хваробу, вельмі часта такая змена, пазітыўная змена наступае ў жыцці. Вельмі часта ў такіх момантах сапраўды людзі знаходзяць Бога. Да, ось той момент, у якім яго вера пачынае прарастаць. А вось ці гатовы ўвогуле чалавек да цуда? Я думаю, такое пытанне даволі такое складанае, таму што, як мы казалі, чалавек, які сумняваецца, да, у сваёй веры, і што нават калі цуда адбудзецца, ён можа сказаць: ай, ну не, ну гэта выпадковасць. Ну, трэба зноў жа памятаць, што мы ўжо з'яўляемся цудам. Штосьці надзвычайнае, панад гэты натуральны парадак Бог дае, выходзячы ўжо з сітуацыі канкрэтнага чалавека. Ніколі не учыніць такога цуда, калі ў гэтым не будзе нейкага збаўчага сэнсу. Ось, тому можем не бояться, що Бог тут нам буде, да, як у тому фільмі, ось ти такі маленькі, а ўжо Жигулі, да, ось. Звичайно, тут зараз нешта починає твориться штось надзвичайне. Ні, це конкретна ситуація конкретного чоловіка, серця, якого ведає Бог докладно, ведає, що ми потребуємо у гэтым моменті. Коли потрібен суд, буде суд. Коли чоловік обійдеться натуральними сродками, і Бог зможе його провести, ось, маючи, використовувати толькі гэты натуральны свет, то гэта ўжо належыць да Бога. Ну і ўсё ж такі, калі мы кажам пра цуды, то даволі шмат выпадкаў зафіксавана нават вяртанне здароўя праз малітвы. Гэта таксама ёсць цуд, і ўжо колькі сутыкаліся навукоўцы, медыкі з такімі выпадкамі, калі чалавек смяротна хворы, і потым невядома чаму раз, і ўсё, і ён абсалютна здаровы, і куды што падзелася, невядома. І гэтаму ніякага абсалютна навуковага тлумачэння няма. Ну і вось, да, гэта якраз адзін з відаў тых цудаў, якія сапраўды яны адбываюцца, але зноў жа цяжка тут зараз шукаць нейкай сістэмы ў гэтым. Да, я кажу, гэта сітуацыя канкрэтнага чалавека, сітуацыя яго веры яго блізкіх. Да, ось той момент, які таксама знаходзім у Євангелії, калі аднойчы да Єзуса прынеслі паралізаванага чалавека, якого спусцілі праз дах, бо такі вялікі быў натоўп, што маглі занесці яго праз дзверы. І ось евангеліст у тым фрагменце кажа: Христос, бачачы веру гэтых людзей, якія яго прынеслі, кажа паралізаванаму: устань, возьми сваё ложа і ідзі. Ось, таму малітва, яна заўсёды будзе такой рэччу дапаможнай у гэтым. Ну і тут, конечно, яшчэ раз паўтаруся, што Бог ведае сітуацыю чалавека. Як Віталій ужо узгадаў, што на наше жыццё ён заўсёды глядзіць з перспектывы вечнасці. Штосьці нам дае, штосьці нам забірае ў гэтым свеце з той думкай, наколькі гэта можа дапамагчы і паспрыяць таму, каб чалавек быў адкрыты на гэтыя вышэйшыя каштоўнасці, на Божае валадарства.
Вось, калі гэта яму, калі здароўе ім дапаможа, Бог дасць яму здароўе без аніякай праблемы, сапраўды гэтых цудаў ёсць вельмі шмат. Вось, з часам можа забраць раней жыццё чалавеку, ведаючы, што далейшае жыццё ў гэтым свеце можа яму не паспрыяць для таго, Можа каб ён пашкодзіць яшчэ быў толькі. збаўлены. Так, Лепей. і таму гэта вялікая таямніца, так і кажу, Так что давайте закругляемся, тому что все, далей будет только горш. вось штосьці ў гэтым сэнсе, да. Ну, і чаму з пункту гледжання веры можам спакойна падыходзіць да хвіліны нашай смерці, дыходу з гэтага свету, бо гэта толькі пераход чалавека ў іншую рэчаіснасць, у іншае існаванне. Жыццё чалавека змяняецца, але не заканчваецца. Так, я, может, додам так само, что я уже казал про то, что человек есть на памежжы менавіта духовного, материального свету, менавіта человек это такое створение своеасаблівае, скажем, цудоўна, своеасаблівае менавіта, и то, что я казал, что душа уплывае на тело, тело на душу уплывае. І думаю, калі мы вернемся зноў жа да Евангелия, мы бачым, што Езус, калі аздаравлівае, он вельмі часто кажа такія словы: «Ідзі, больш не грашы». То есть мы бачим, что мы забываемся, мы, конечно, добры, калі мы клопотимся об нашем здоровье, але мы забываем про духовное здоровье. И тут такая мае сувязь, скажем так. Менавіта наше духовное здоровье с нашим здоровьем нашего тела, скажем. Тому менавіта, калі Бог нас закликает до правильного жыцця, доброго жыцця, он таким чином так само клопотится об нашем здоровье телесном, нашем здоровье физиологичном. И мы добро, когда будем в этом памятать. То есть иди больше не гроши. Памятай, что грех нас разбурае. У старым запавеце сувязь была непасрэдная, канкрэтная, што хвароба, любая фізічная хвароба лічылася наступствам граху чалавека. Як ачысціць, Так, ну гэта мышление... ці задумацца, падумаць. Это больше мышление старого заповету, не до конца, скажу так, что Новый Завет нам крыху открывая, скажем, причиняет, что хвороба не обовязково быть, можем быть так само и с грехами, не может обовязково с нашим телом, есть терпение менавіта Христа, праведника, вот мы так, какие, скажем, Христа самого Бога, але это терпение праведников, скажем так, людей, які якби не повинны пакутаваць, повинны терпеть. Але гэта так само ж больш глибоке, ну, скажем, узровень духовного життя і так само Божья таємниця, бо вельмі часто такі люди, ну, скажем, глибее мы кранаемся в методології, випрошують ласку збавлення для інших людей, это ласку веры так само, ласку навертания для інших людей своими покутами, своим терпением. Именно они уже удельничают, можно сказать, вот такой ахвяры Христа. Терпение праведного человека, детей, да, як часто это выкликает такое обурение, за что покутуют дети, еще невинные дети, это терпение самого Христа у человека. Это таємниця утілавлення, да? Христос пришел в этот свет, он стався подобным до нас во усім, он пришел, как быть Богом з нами, як про это уже узгадали. Ось, это великая таємниця, ось, поєднання Христа, Бога з чоловіком у Христі. Да? І одна з тих метод Бог приймає на себе це терпіння чоловіка і збавлення. Да? Ось це брамы раю, які адчинилися, вони адчинилися про ахвяру Ісуса Христа, Його воскресіння. І ми, коли ось у чим допомагає віра, да? Віруючий чоловік може зрозуміти таємницю терпіння, може ахвярувати це Христу, ну і про це тільки ведає вже Бог, колись так само може буде нам ця таємниця відкрита, кілька людей може скористати з ось цієї покути, з цього терпіння ахвярованого Богу. Не прийнятого у бунте, да, что, за что меня это сустрэла, але ахвяравана як добровольная это ахвяра, той ці іншай інтэнцыі, ну а бо чалавек, паміраючы, адыходзячы з гэтага свету, для свайго збаўлення ўжо нічога не можа зрабіць, бо там вера ўжо знікае. Я не веру ў Бога, я яго бачу. Ну, скажу так, я, может, мы еще из католической церкви такой чисти, скажем так, что я не бачу, бо уже Владарство Небесное, это пише Павел, бачу не Бога творила, але он докладно уже верить ему не треба, скажем так, менавіта, уже отбывается такая справа, что уже Бог ближе, чем тут, на земле, скажем, такое, его прочувание Бога, любови, скажем так, уже нашмат ближе. Ось так само такая наш шлях, наша дорога чоловічих істотна до вечности, які предназначені Богом. А вось адкажыце мне, ці ёсць адказ на такое пытанне, што было б з нашай душой, з нашым розумам, калі б не адбылося вось гэтае нараджэнне? Ці душа ўзнікае ў той момант, калі чалавек з'яўляецца на зямлі, а дагэтуль нічога вось у гісторыі гэтай душы не было? Менавіта так сцвярджае хрысціянская вера. Кожны чалавек гэта унікальнае тварэнне Божае. Ну, гэта лагічна. Калі мы лічым нашага Бога, створцу, як абсалют, Бог не паўтараецца ў сваіх стварэннях. Кажуць, колькі за ўсе зімы з неба звалілася
сняжынак. Сярос. А паўтораў не было. Ніводнае яшчэ не паўтарыў. Тым Не, ну больш, кажуць, што ёсць на зямлі ў кожнага Свой свой двайнік. двайнік, чалавек вельмі падабенствы, падобны. падабенствы, напэўна. Ну, Падабенствы, дивіться, напэўна, існуюць, ну, вот але стварэнне, вось, адкуль мы, чаму мы кажам пра ту годнасць, каштоўнасць людскога жыцця? Душа ствараецца ў момант зачацця чалавека. І пачынаецца адлік з І гэтага гэ- моманту. так, як стрэл са стрэльбы. З гэтага моманту распачынаецца жыццё чалавека. Яно, ось чым мы толькі адрозніваемся ад Бога, да, што маючы несмяротную душу, Бог стварае нас да вечнага жыцця, і гэта мы падобныя таксама на Бога, з той толькі розніцы, што чалавек мае момант свайго зачацця, момант свайго існавання, у які ён узнікае. Вось. І гэта, ну, гэта асобная як бы тэма, да, наконт ідзе, калі які момант гэта ўзнікае. Вось, ось так. Дзякуй. Ну, нават калі кажаце, што хтосьці падобны да нас, магчыма, такое ёсць, я веру, што такое ёсць, але, напэўна, калі мы скажам пра пальцы, адпечаткі пальцаў, то мы не знойдзем нікога, каб у нас былі падобныя да нашых, Ну, скажем. так, таксама унікальна. І мы яшчэ ўжо не аднойчы сёння казалі, што чалавек, гэта стварэнне чалавека, гэта галоўны цуд, але даволі часта можна пачуць, ну, ўжо такое, як фразеалагізм, што чалавек венец прыроды, да, але, ну, часам гледзячы на ўчынкі чалавецтва, гэта, ну, нейкая недарэчнасць, мякка кажучы. І я прашу прабачэння, Што мы- пераб'ю, беда не ў самім чалавеку як такім, да, а ў нашай сапсаванасці. У нашай сапсаванасці, якая сутнасць гэтай сапсаванасці, у чым вось прапанова злога духу ў райскім садзе, мы становімся на месца Бога. Будзеце як богі. І гэта сёння вельмі выразна заўважальна нам. Мы адкідваем Бога, мы навучыліся жыць без яго, задавальняць свае, ну, некаторыя зямныя тут патрэбы. Жывем Да. адзін раз. Так, і жыць, ну, між іншым. Ось, і гэта вельмі выгодная рэлігія, да, калі Богам для мяне з'яўляюся я сам. Цар і Бог і воінскі начальнік. Да? І ось тады я не мушу нікому падпарадковвацца, я жыву паводле сваіх прынцыпаў. Ось, ну, але гэта памылковы прынцып, бо у ролі Бога я, на жаль, экзамену не здаю. Загадзя ўжо прадугледжаны фінал з правалам. Так, ну, Бог ёсць адзін, бо нельга яго нічым замяніць. Ну, вось тут цікавую просто думку ад вас чуў, што мы не стварэнне прыроды, як кажуць, да, а што прырода сама ёсць стварэнне. Таму мы не яе стварэнне. Ну, Мы так. такое ж стварэнне, як і прырода. Так, частка прыроды, да, вось пры гэта. Ну, ведаеце, бо часта выкарыстоўваюць такі аргумент, вось так прыдумала прырода, так утварыла прырода, бо у гэтым, зноў ж, заключана як бы інтуітыўнае разуменне таго, што ўсё мусіць быць, мець сваю прычыну і прычыну адпаведную таму, што створана. Ось, то, або інакш кажучы, ну, такі цуд, як ёсць сам чалавек, да, увогуле ўвесь навакольны свет, ну, мы разумеем, што это не можа ўзнікнуць само па сабе. Такая прыгажосць, гармонія, так як... З гэтага хаосу? Так. Ну, ведаеце, элементарная аналогія, любая выстава мастацтва, да, любая карціна, абраз. У нас не ўзнікае пытання, ці хто намаляваў, ці не. Зразумела, да, мы, гледзячы на гэты абраз, можам шмат расказаць пра мастака, пра яго творчасць і гэтак далей, да? Толькі з гэтага абразу. Той самы прынцып мы пераносім таксама і на гэты свет, на тую ж самую прыроду, шукаючы адказу на пытанне, чаму яна такая прыгожая, дасканалая і чаму нам у ёй добра. Кожная букашка на сваім месцы. Нас і сваю ролю выконвае. Ну, вось прырода у гісторыі чалавека нават змянялася шмат, чаго толькі не было, і ледавікі, і маманты, і дыназаўры, і пацяпленні, і наадварот. А гэта змяняе сам чалавек, гэтыя ўмовы пад сябе, ці гэтыя ўмовы змяняюць там, каб здесь былі новыя выпрабаванні, я не ведаю, новыя ўмовы. І вось тут ужо пытанне да навукі. Ось якраз навука гэтымі справамі і займаецца. Не ведаем до конца. Бог вольны рабіць сваім стварэннем то, што і яму заўгодна. І вось тут яшчэ адзін толькі трэба момант дадаць. Той, аб чым мы кажам у хрысціянстве, што адкрылася вось якраз менавіта з нараджэннем Езуса Хрыста. Это той аргумент, які Христос увесь час выкарыстоўваў. Ведаеце, тая памылка, трагедыя, як это назовем, якая ўзнікла з хвілінай нашага грэхападзення, да, мы пачалі хавацца, баяцца Бога, у нас узнік страх перад ім.
І чаму нам цяжка пагадзіцца з ягонай воляй, мы забываем аб гэтым галоўным прынцыпе, да, які Бог сам сабой уяўляе. Бог ёсць любоў. І вось калі тое, што робіць Бог, ён усё робіць з любові да чалавека, таму кожная воля Божая, яна не можа нам пашкодзіць. Гэта галоўны прынцып. Калі я гэта разумею, то могу цалкам вось это мы бачым у жыцці святых. Да, чаму яны гатовыя былі пайсці на любыя пакуты, былі згодныя з кожнай воляй Божай, як яны гэта разумелі, адкрывалі, бо яны разумелі, што гэта заўсёды выводзіцца з любові да чалавека. Вось тут паняцце, якое, да, мы шукаем, мы ім жывем гэтым паняццем, да, толькі што часам мы яго па-свойму крыху разумеем. Вось, але Бог ёсць любоў, таму тое, што прапануе чалавеку, яно ніколі чалавеку не зашкодзіць. Може, я так само додам. Менавіта святы Максім Вызнаўца піша, што чалавек у Эдэмскім садзе атрымаў пэўнае заданне. Адно з заданняў менавіта, каб далей таксама выйсці з свайго сада і зрабіць упрыгожыць землю, скажем так, менавіта па-за Эдэмскім садам. І гэта менавіта заданнем чалавека. Як сказаў, што грэх – гэта пашкоджанне не толькі натуры чалавека, это пашкоджанне таксама ўплыў, скажем, граху з адносінамі, рэляцыямі з іншымі людзьмі. Мы это бачым, што наш эгоізм псуе эти рэляцыі. Але таксама грэх паўплываў і на прыроду адпаведна. І тут уже не мои словы, менавіта ад нашого святого Тамаша Аквінскага, кажа, што якби піша пра свет духоўны, кажа, што пра розныя ступені анёлаў, ёсць анёлы, які менавіта праслаўляюць толькі Господа Бога, які дапамагаюць людзям, служаць людзям, менавіта якія таксама паднебесныя сілы, якія адбываюцца таксама дзякуючы нейкім такім анёлам адбываецца штосьці, нейкія такія рухі, он так піша. Але менавіта ёсць, як моя гіпотэза, таксама ўплыў нашага жыцця, нашай духоўнасці на навакольнае асяроддзе, скажем так. Это моя гіпотэза, я так лічу, менавіта тое, што чалавек, калі жыве згодна з Богом, то есть грэх заўсёды разбурае. І навакольнае асяроддзе он таксама разбурае. Рэагуе пазней на то есть нестабільны становіцца чалавек, нестабільная прырода. Мы бачым, што няма ў чалавека стабільнасці, і прырода нестабільна. Мы сёння ўсё гэта назіраем. Таму менавіта думаю, што паглыбленне духоўнага жыцця, збліжэнне з Богом, гэта не толькі несе супакою нашае сэрца, але таксама нейкі супакой навокал нас, нашы адносіны, рэляцыі з іншымі людзьмі, напэўна, ты жывёлы, якія каля нас, скажем так, іх мы любім. Ну і мне здаецца таксама на прыроду, якая таксама вельмі прыгожая. Атрымліваецца, што мы як частка прыроды нясем адказнасць непасрэдна за кожнае дзеянне, ад, не ведаю, усялякіх дробязяў да планетарных катаклізмаў і можна я таксама дадам, Дастаевскі што напісаў калісь у сваім апавяданні, менавіта, што сэрца з'яўляецца менавіта месцам змагання добра і зла, скажем так. То есть поле бітвы, скажем, сэрца чалавека. І таму чалавек мы з'яўляемся как венцом стварэння, бо он з'яўляецца венцом і гаспадаром стварэння. І его не можа быць нейтральны чалавек. То есть альбо он з Богом, альбо з дэманічнымі сіламі. Гэта яшчэ, дарэчы, сказалі вось менавіта племёны арыйцаў, якія жылі паміж Каўказам і Карпатамі, якія павандравалі ў Індыю, скажем, они казалі, што чалавек нейтральны не можа быць, а дагэтуль менавіта паявіліся такія словы, як рытм і арытмія. То есть рытм – гэта духи добра, аритмия – это духи зла, скажем так. И менавіта человек не может быть нейтральным. Калі он с духами, с Богом, это войском небесным, Божьим, скажем так, то менавіта он робіць парадак его жыцця наваколе і наадварот, скажем так. То есть мы альбо служим Богу, альбо мы служим дьяволу, не может быть нейтрального месца. Тое, што Христос сказаў, той, хто са мной не збірае, той раскідвае. Так. Як вось зразумець гэта, вось Іван уже закрануў гэту тэму, увогуле як прыняць дапамогу Бога? Ці адкінуць, ну, ці мы адкідваем і ўсё ж такі кажам пра тое, што мы самі наварацілі, самі разбярэмся тут. Да, это нам далі планету тут, і мы тут неяк самі будзем кіраваць. Вось як зразумець наконт гэтай Божай дапамогі? Ну, мне здаецца, што, ну, па-першае, канешне, это пытанне веры. Ось, калі я ведаю, што магу дзесьці яе атрымаць, я буду імкнуцца нейкім чынам жыць так, каб гэтая дапамога сталася маім удзелам. Ось, але тут трэба разумець зноў жа, што гэты свет, ну, ён не належыць да нас цалкам, это не наша уласнасць. Так як і жыццё чалавека, это не ёсць моя уласнасць, это уласнасць Божая. Ось, таму калі верым у яго, ведаем, што ён гатовы нам заўсёды прыйсці на дапамогу, то чалавеку заўсёды будзе проста і быць адкрытым на гэтую дапамогу.
Ну, я хотел, может, коли дать. Именно мы, есть такое понятие, как духовный досвід, скажем так. Духовный досвід – это так само певная такая дорога нашего життя, коли мы праз веру, скажем, простой, что мы стараемся, имкнемся познать Божие, познать Бога, познать Его правила, скажем, догматы, приказания, заповеди. Мы набираем певний духовний досвід, скажем так. І ми, чоловік починає вже більше відрознювати діяння, його наводумок, скажем так. Это діяння Божие, ті не Божие, скажем, ті його особисте, ті демонічне. Он набирає певний досвід. І в этом певному досвіді він уходить, це слово такое, казав Ксенос Біскуп, это синергія, это значит грецкое слово, коли він уходить в супрацовництво разом з Богом, скажем так. Он супрацовничає з Богом. Он вже починає розбиратися, де Божа ласка, де Боже Слово. Як, конечно, визначником для нас является Библия. Коли ми з вірою читаємо, Бог про Слово Боже до нас промовляє. Відповідно, промовляє, і тут потрібна віра, коли Бог промовляє про своє Слово. Тобто ми набираємо духовного досвіду, це так само певний рівень духовного життя. Коли вже не наївні, коли у нас вже хтось чи щось так просто не підманить, але ми вже починаємо угрунтуватися, узмацнятися в своїй вірі, вже починаємо розуміти, де конкретне діяння Боже, і виходимо з ним в супрацовництво. Ось цікаво про супрацовництво з Богом, коли зараз читаєш усё больш навукоўцаў, які прызнаюць існаванне Бога, нават нейкі матэматык, здаецца, прапаноўваў у сваёй увазе людзей формулу Бога, якую ён вынайшаў. Вось як зараз вы глядзіце на гэта, што раней неяк супрацьпастаўлялася навука і рэлігія, а зараз усё больш выпадкаў, што навукоўцы не абвяргаюць. Яны не абвяргаюць гэта таму, што у іх няма доказаў, скажем так, адваротнага боку. Цяжка казаць пра, па-першае, абвергнуць ці даказаць на ўзроўні навукі, эмпірычнай навукі, якая займаецца тым, што адбываецца ў матэрыяльным свеце, гэта зрабіць немагчыма, ці вывесці формулу. Бог – гэта істота духоўная. Вось, пра свет духоўны мы можам сказаць перадусім толькі тое, што ён існуе. Ён адрозны па сваіх якасцях ад свету матэрыяльнага. Вось, і таму запярэчыць гэтаму нейкімі навуковымі тэорыямі, доказамі немагчыма. Вось, гэта ўжо проста справа канкрэтнага чалавека, канкрэтнага навукоўца, які, скажам так, выходзіць па-за межы сваёй гэтай дзейнасці, прызнаўшы гэта рэч, якая датычыцца перадусім, я скажу, духоўнага свету чалавека. Аднак, ужо як наступства таго, што Бог, чалавек прызнае ўсё ж такі за Богам гэта аўтарскае права на гэты свет, то, конечно, ягоная дзейнасць будзе выглядаць інакш, перадусім будзе скіраваная на карысці для чалавека. Вось гэта яшчэ важны момант, чаму важна ўсё ж такі аглядацца на гэтыя маральныя прынцыпы, бо так, нам дадзена вялікую ўладу ў гэтым свеце. Мы, асабліва як сёння, гэта заўважаем тэхнічны прагрэс, які настолькі апярэджвае нават ужо не проста тое, што створана думку, ідэі адна за адной, за якімі мы проста ўжо не паспяваем. Але калі не аглядацца на тое, што ёсць добрае, што кепскае для чалавека, то, і зрэшты, гэта ўжо мы ведаем у гісторыі неаднойчы было, гэтыя вынаходніцтвы чалавека, яны вельмі часта могуць служыць для яго шкоды, нават згубы. Таму гэтыя нормы, меркі, устанаўлівае вера, яны проста ратуюць нас ад таго, каб мы самі сабе, і гэтыя часам шкодныя дзеці не навредзілі, не нашкодзілі. Глядзіце, тэхнічны прагрэс ляціць, і час у нас таксама ўжо амаль што праляцеў, літаральна праз некалькі гадзін. Будзе ў нейкім сэнсе такі працяг цудоўнага вечара. Вось адбудзецца святая імша пастэрка на свята Божага нараджэння з касцёла Езуса Міласэрнага ў 22 гадзіны. Так, будзе прамая трансляцыя на нашым канале, на тэлеканале Віцебск, і будуць паўторы па праграме перадач, зможаце гэта паглядзець і не прапусціць. І я думаю, што у нас ёсць яшчэ хвілінка, каб ксёндз біскуп павіншаваў усіх вернікаў са святам Божага нараджэння. З прыемнасцю. Дарагія браты і сёстры ў Хрысце, няхай гэтае свята Божага нараджэння, да якога рыхтаваліся, якое сустракаем з такой вялікай радасцю, напоўніць супакоем вашае сэрца. Няхай прынясе спаўненне тых найглыбейшых жаданняў
варта даверыцца Богу, тому слову, якое сталася целам і ёсць сярод нас. Няхай гэтая радасць будзе спадарожнічаць вам, вашым сем'ям, усёй нашай краіне на працягу надыходзячага новага года. Здароўя, поспехаў, Божага благаслаўлення і ўсяго самага найлепшага. Са святам! І вас са святам. Дзякуй за такую шчырую, прыемную размову. Ну, я думаю, што ўсім толькі можна, правільна, Ваня, пажадаць любові і супакою ў гэты цудоўны дзень, цудоўную ноч. Вельмі прыгожа. Долучаюся. Так, напрыканцы будзе, канешне, музычны нумар. Усіх віншуем з надыходзячым святам. Прамая трансляцыя, вы памятаеце, пабачымся на тэлеканале Віцебск. Не сумуйце, пакуль.